Яе называлі вундэркіндам. Ірына Морых з дзяцінства любіла чытаць, а свае першыя вершы напісала ў зусім юным узросце, ў 9 гадоў. І сёння амбіцыйную, мэтанакіраваную жанчыну літаратурная творчасць не пакідае ні на хвіліну, а яе загадкавыя філасофскія вершы патрабуюць глыбокага разумення. Стихи очень разные, очень разные, разного содержания и как бы разной направленности, разные по стилю. А что показать, это зависит от настроения, от восприятия, от самой жизни. Вот. Ну и я могу сказать, что мне иногда стихи приходят во сне. У меня всегда лежит рядом тетрадь. Я записываю основные какие-то мысли, потом я их довожу уже, так сказать, в сознательном состоянии до толку. Ірына Морых скончыла Беларускую дзяржаўную кансерваторыю, працавала ў Брэсцкім музычным каледжы, музычнай школе нумар 1. У яе творчай біяграфіі і падрыхтоўка лаўрэатаў і дыпламантаў міжнародных конкурсаў. О встрече с Ириной Борисовной Морих мы мечтали уже давно. Для нас она, во-первых, музыкальный педагог, музыковед, автор очень многих книг, которые известны во всем мире. Литература, музыка сопровождала ее и сопровождает и сегодня. В прошлом году она стала членом Союза писателей Республики Беларусь. На творчую сустрэчу прыйшло шмат гасцей, сярод якіх родныя, сябры, калегі і вучні. Когда-то я 4 года училась у этого прекрасного педагога. Ну и так получилось, что на протяжении всей уже потом сознательной такой жизни, уже профессиональной, Ирина Борисовна была и советчиком, и другом. В общем-то, такой учитель по жизни, которому я очень благодарна, потому что она открыла для меня профессиональную дорогу в музыку. Пра тое, што таленавіты чалавек, таленавіты ва ўсім, Ірына Барысаўна даказала сваім прыкладам. Паэт і музыкант з невычэрпнай энергіяй. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».